Вітаю всех на канале Монет и банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відеооглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 рубля узору 2009 года, старая чаканка. Тут незразумела, або літоўска, або славацкая была чаканка. Асноўны брак, конечно, у нас знаходзіцца па аверсу, ну таксама ёсць і па рэверсу брак. Гэта вельмі такі моцны непрачакан. Давайте разглядзім таксама аверс. По аверсу мы побачым непрачакан у выглядзе 1 рубля. Отак 1 рубля. Тут такі рубель бачны. Ну і поўны непрачакан аверсу. Тут амаль не бачна таго самага гербу. Вельмі цікавыя бракі. Купляю себе ў калекцыю. Хто знайдзе, можа звярнуцца да мяне. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы.